Меркель размаўляе з Лукашэнкам, Путін заклікае да перамоваў рэжыму з апазіцыяй, а расійскія войскі тым часам сцягваюцца да мяжы з Украінай. Паважанае гаспадарства, добры вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, вы глядзіце праграму без акрэдытацыі, і менавіта гэтыя тэмы мы сёння будзем абмяркоўваць. А рабіць гэта са мной будуць мае сябры і калегі, журналістка-фрылансер Ольга Быкоўская. Добры вечар. Добрый вечер. Дмитрий Громаков, социолог, эксперт по коммуникациях. Добрый вечер. И мой коллега с Белсату Ярослав Стешек. Вітаю, шановне гаспадарства. Пачнем, напэўна, давайте адразу з месца в кар'ер з вельмі важнага пытання. Пасля размоваў Меркель з Лукашэнкам, што цяпер беларусам варта цытаваць класіка? Что ж ты, фраер, сдал назад? Дык вось па-вашаму, сапраўды гэта здача пазіцыі з боку захаду і ўвогуле, што гэта былі за размовы, як іх можна акрэсліць, што гэта значыць для далейшага развіцця сітуацыі. Ярослав, давай з цябе пачнем. Ну, з майго пункту гледжання, гэтыя размовы не былі так ўжо поўнай здачай, і не варта упадаць у паніку і крычаць, што все про Беларусь забылі, про беларусаў забылі, там Меркель нас усіх прадала. Ну, гэта не так, конечно. Я думаю, што нейкія саступкі былі, але гэта не значыць, што гэтыя саступкі катастрафічныя. Ну, першую чаргу варта узгадаць, што перамовы такія, якія адбываюцца паміж канцлерам Нямецчыны і кіраўніком Расіі, гэта не проста там фрау Меркель позвонила і сказала: «Вальдемар, бітте, памагі, там паўплывай на гэтага Александра», так? Не, яна кіраўніца дзяржавы звязалася з кіраўніком дзяржавы і прапанавала штосьці ўзамен за штосьці, правильно? Што патрэбна Нямецчыне і Еўразвязу ў цэлым? Патрэбна, каб гэтая плынь нелегальных мігрантаў, арганізаваная нелегальная міграцыя, каб яна спынілася, правильно? А штосьці трэба Пуціну. А што трэба Пуціну зараз? Ну, акрамя паўночнай плыні Nord Stream 2, сертыфікацыі, там яшчэ можа быць вялікі кавалак пытанняў. У меня есть две ремарки, да, к словам коллеги. Это первое, что является ли Меркель на сегодня лидером там свободного мира, да, то есть учитывая ее статус исполняющего обязанности до появления нового правительства в Германии, и заканчивая тем, что в телефонном разговоре не было признания Лукашенко как там, президента, да, то есть она общалась с ним как с человеком, который имеет реальный контроль над ситуацией и над страной. Ее первый звонок Путину был вызван прежде всего тем, что Беларусь на сегодняшний день, я так понимаю, в Европе не рассматривается как самостоятельный субъект. И позиция Лукашенко может рассматриваться европейскими лидерами как позиция такой себе оккупационной администрации, которая на сегодняшний день контролирует эту территорию и отвечает за нее. А центр принятия решений так или иначе находится в Москве. Поэтому, естественно, первый звонок был Путину для того, чтобы он принял какое-то решение, либо понять позицию доминиона в этой ситуации, чего он хочет. Естественно, как правильно отметили, что это прежде всего Северный поток, это какое-то признание. Ну и к тому же, да, то есть отсылка Меркель к Лукашенко свидетельствует о том, что Кремль не готов брать на себя ответственность за ситуацию на границе. И не готов рисковать еще какими-то дополнительными санкциями за поведение Лукашенко. Поэтому он пытается разыграть ситуацию в том, что это там чистая лукашенковская история, и это позиция самого Лукашенко. В то же время звонок Меркель, да, он не был таким торгашеским, да, то есть, собственно говоря,
вопрос разрешения кризиса заключается в одном – формировании канала обратного оттока этих самых мигрантов. То есть после появления информации о том, что белорусские силовики не выпускают мигрантов от границы, стоят заградительным кордоном, как в 1942 году, да, уже появились пулеметы за спиной наступающей армии. Точно так же и там. Поэтому разговор должен был состояться о том, что многие из мигрантов хотят вернуться уже домой, но у них как бы нет возможности выехать. Насколько мне известно, сегодня уже первые самолеты прилетели, первый самолет, и было заявление иракского правительства о том, что они готовы репатриировать мигрантов обратно в этот самый. Это только там начало. Поэтому я думаю, что этот разговор должен был состояться, но этот разговор не влияет ни на позицию ЕС относительно Лукашенко, ни на изменение какого-то статуса режима для Евросоюза и его лидеров. Я б хацеў дадаць, калі можна, што вось гэты самалёт, які паляцеў учора з Менску, гэта адзін самалёт, там каля 400 чалавек, калі не памыляюся. Але варта паглядзець, ці прыбываюць новыя мігранты, таму што адны вярнуліся дадому, а іншыя з дому прыляцелі да нас у Беларусь. І варта паглядзець, ці ходзяць яшчэ гэтыя натоўпы мігрантаў па рынках, ці купляюць экіпіроўку рыбацкую і паляўнічую, ці купляюць балтарэзы. Калі перастануць купляць балтарэзы, тады, можа быць, пытанне вырашанае, а пакуль што так не выглядае. Тут яшчэ якая цікавая рэч. Дмітрый вот узгадаў, што Евросаюз заявіў аб тым, што гэта не з'яўляецца кансалідаванай пазіцыяй. Сапраўды, вось была заява старшыні Еўракамісіі аб тым, што гэта не нейкія перамовы з Лукашэнкам, а гэта вырашэнне тэхнічных пытанняў. Ну і надалей такія кантакты магчымыя, што вось гэта выключна такая тэхнічная рэч. Сапраўды гэта не перарасце в нейкія большыя кантакты. Сапраўды гэта не дасць сігнал для іншых краінаў. Ну дык вось, глядзіце, Меркель размаўляе, так а мы чаму не можам? Што не пачнецца вось гэты эфект даміно. Вольга, як ты думаеш? Во-первых, я бы хотела поспрачаться, что Беларусь не воспринимается как особный субъект у Брюсселе. Хутчэй гэта была инициатива официальная Минска, что контактов не было до гэтага часу. Меркель звонила, нагадаю, гэта признавала Лукашенко в жніўні 2020 года, ён тады не зняў слухаўку. І зразумела, чаму зараз яна пачала з Пуціна, тому што Пуцін з ёй адрозненне ад Лукашэнкі размаўляў. Але тут аказалася, што Лукашенко гатовы з ёй размаўляць. Гэта, напэўна, першае. Другое, тое, што калі адбыўся гэты контакт, я не думаю, што гэта нейкі знак, што будзе контакты з іншымі краінамі, нейкі знак, што будуць гэтыя контакты працягвацца. Таму што все будзе залежаць ад таго, што будзе адбывацца ў Мінску. Нейкая кароткатэрміновая перамога Лукашэнкі, канешне, такая дробная ёсць. Напрыклад, ты ж самыя 700 тысячаў, сам факт размовы для того, каб выкарыстаць гэта ў прапагандзе. Але пакуль што выглядае на тое, што гэта перамога ўсё ж такі кароткачасовая. І працягу цалкам верагодна, што не будзе. Але тут цікавая якая рэч. Паглядзіце, якую рэакцыю выклікалі дзеянні Меркель у Польшчы. Бо сапраўды неяк не вельмі прыгожа атрымліваецца над галовамі людзей, якія цяпер фактычна знаходзяцца на самым фронтлайне, вось гэтага крызісу, вядуцца нейкія размовы. І тады выходзіць, што у Лукашэнкі з Пуціным сапраўды атрымалася выканаць іхнюю задачу раскалоць Евросаюз. Як вось гэта паўплывае? Я б не сказаў, што ўдалося раскалоць еўразвяз, проста абмежавалася гэта парай заяваў з боку польскіх уладаў, ці, напрыклад, спачатку гэта быў віцэ-прэм'ер Польшчы Ярослав Качынскі, кіраўнік кіроўнай партыі, потым Анджэй Дуда, калі не памыляюся, таксама сказаў падобныя рэчы. І там гэта гучала так, што
мы не супраць размову, мы не супраць таго, каб хтосьці камусьці званіў, мы супраць, каб пра нешта дамаўляліся, так? І дамаўляліся ці не дамаўляліся. Тут кожны паказвае сітуацыю па-свойму, канешне, так, як яму выгадна. Вось, напрыклад, на прэс-службе Александра Лукашэнкі было заяўлена, што не было такога, каб Лукашенко ў размове з Ангелай Меркель патрабаваў раней у той размове, каб ён патрабаваў, каб яго прызналі прэзідэнтам, каб знялі санкцыі, таму што гэта ніжэй ягонага гонару такія рэчы прасіць у кіраўніцы Нямецчыны. Ну, смотрите, на самом деле Евросоюз не есть какой-то там единой консолидированной системой на сегодняшний день, да, то есть даже если мы посмотрим по тем заявлениям, которые были сделаны в связи с ростом присутствия российских войск на границе с Украиной, то мы увидим, что позиция некоторых стран Евросоюза заключается в том, чтобы поддержать Украину в случае там, военной агрессии, в то время как комиссар Еврокомиссии заявляет о том, что Евросоюз не будет оказывать военной поддержки Украине в случае агрессии, да, то есть ограничившись поддержкой политической и дипломатической. Поэтому говорить о том, что внутри Евросоюза существует какая-то или есть какой-то единый центр принятия решения, мы на сегодняшний день не можем. В связи с этим и заявления, и разговоры Меркель с Лукашенко – это разговоры и позиция Германии, да, как конечной точкой, в которую якобы стремятся эти мигранты, и Лукашенко. То есть этот разговор не касается как таковой Польши, да, и он не есть томагавком в спину польских властей. Поэтому в данном случае говорить о том, что это несет угрозу единству Евросоюза, ну, я бы не делал таких выводов, да, потому что Евросоюз имеет в своей основе единство ценностное, но не единство или ограничение суверенитетов каждой из страны. Поэтому в данном случае, конечно, это может быть воспринято большинством людей, которые там привыкли жить в иерархичных системах или авторитарных системах, как в России, в Украине, там, в Беларуси, да, что есть единый центр, который там керует всем и за все отвечает, и что Германия имеет какое-то там супер влияние на Польшу, что вот достаточно договориться с Меркель для того, чтобы она там приструнила поляков, литовцев, и они отказались от своих каких-то суверенных прав или своих позиций. Но такого нет. И просто исходя из этого, это невозможно донести ни россиянам, ни там, Лукашенко, да, о том, что так это не работает в свободном мире. Я бы хотел только додать, что пытанне стасункаў з Нямецчынай, оно даволі балючае для польскай палітыкі, і кіроўная партыя «Права і справядлівасць» польская, яна пабудавала сваю гэтую агульную ідэалогію, у тым ліку на тым, каб паказаць, што вось мы, палякі, мы незалежныя там ад нейкіх там немцаў, не будуць нам з Брусселю ці з Берліну указваць, што рабіць, то бок гэта частка іх пазіцыі, палітычнай пазіцыі кіроўнай партыі «Права і справядлівасць». Таму сапраўды немагчыма уявіць, каб вось там Меркель позвонила у Варшаву і сказала: хутенька там зрабіце тое, што хоча Лукашенко, а то будзе ай-яй-яй. На мой погляд, адзіны захад гэта ўвогуле сімулякр, які прыдумала прапаганда, тому што яго па сутнасці не існуе. Напэўна, гэта нармальна, што ёсць розныя пазіцыі па пытанні. Мне падаецца, што Меркель сапраўды пазваніла як краіна мэта, як чалавек, які прадстаўляе краіну мэту. Што тычыцца рашэння праблемы, яна фактычна ж не дамаўлялася пра тое, што прапусціць іх і развяз. Яна дамаўлялася, каб гэта быў, напэўна, я бы сказала, гуманітарны званок, дзе
яна спрабавала вырашыць гуманітарныя праблемы. Ну, адпаведна, думаць, што гэта разбурае нейкім чынам еўразвяз, да яго хаваюць кожны перадачу па нарадзе. Спачатку з-за таго, што там не было няма газу, пасля з-за таго, што нейкі там кантракт яны разам не падпісалі. Зараз больш ужо па меркаваннях беларускай прапаганды выкідваюць еўразвязы за тое, што яна там не падтрымала заканадаўства, паставіла сваё вышэй за еўрапейскае. Таму ўсё гэта, мне падаецца, ўсё гэта хутчэй вынікі прапаганды, чым рэальныя рэчы. Ну, але гэтая прапаганда, яна даволі разбуральна можа дзейнічаць, ну, перадусім на беларускіх грамадзянаў, якія спадзяюцца на дапамогу з боку захаду і спадзяюцца, што пра палітвязняў не забудуць, пра парушэнні правоў чалавека і жорсткія проста рэпрэсіі, катаванні таксама на захадзе не забудуць пад уплывам вось гэтай сітуацыі з мігрантамі. Ну, а яно бывае па-рознаму. Сапраўды, вось нашыя суседзі, там Літва, Польша, Латвія, яны больш за ўсё дапамагаюць, але што датычыцца краінаў, так сказаць, старой Еўропы, ну, у мяне асабіста ўражанне, што да міграцыйнага крызісу ўсе забылі, якраз такі там далёка яны забылі, што адбываецца у Беларусі. Але я б хацеў сказаць, што не варта тут упадаць у песімізм, таму што вось гэта падвышэнне ставак, якое зрабіў Лукашенко, яно якраз такі звярнула ўвагу сусветных медыяў і палітыкаў да нашай краіны, і сусветным медыям таксама трэба. Газеты канкуруюць паміж сабой, тэлеканалы канкуруюць паміж сабой, і нават журналісты ўнутры рэдакцыяў канкуруюць паміж сабой, і кожны мусіць штосьці прынесці новае на тэму. А калі Беларусь трапіла ў трэнды, то значыць штосьці новае гэта будзе не толькі мігранты, і нават можна заўважыць па інфармацыйных агенцыях, па сайтах, тэлеканалах, што не толькі пра мігрантаў кажуць, але кажуць і пра ўсе астатнія тэмы, і пра схемы Александра Лукашенка, якія ён муціць у розных краінах з дапамогай сваіх прыспешнікаў, шэйманаў сваіх розных. Таму упадаць у песімізм дакладна не варта. Ну так, Лукашенко ўвесь час падвышае гэтыя стаўкі, і адна з падстаў, чаму гэта ёсць і плюсы і мінусы для беларускай грамадзянскай супольнасці. Канешне, у нас ёсць страх, што пра нас забудуць, таму што у нас, на жаль, мы вот існуем асобна ад афіцыйнага Мінска, дзяржавы Беларусь, і ўвесь час ёсць страх, што за тым, што буду дамаўляцца з чалавекам, які быццам бы прадстаўляе ўлады Беларусі, забудуцца пра ўсіх астатніх. А ўсе астатніх гэта можа быць і значная большасць. А рэал-палітык гэта такая складаная штука, непрыемная часам. Таму спадзяюся, што будзе ўтрымлівацца баланс, і трэба заўсёды памятаць, што для еўразвяза самае галоўнае інтарэсы еўразвяза. Перадусім, ужо пасля ідуць каштоўнасці і гэтак надалей. Гэта ж і было бачна і в выпадку з інцыдэнтам з Ryanair'ам. Таму, ну, гэта такая рэчаіснасць, але спадзяюся, што за гэтым будзе заўсёды памятаць пра тое, што ў Беларусі адбываецца рэпрэсіі і што адбываецца з беларускімі грамадзянамі. Ну і тут тады в гэтым кантэксце не магу не запытацца пра санкцыі. Давайте просто паспрабуем сабе ўявіць. Вось в такім кантэксце ці можам мы чакаць рэальнага 5-га пакета, а не зноў вот нейкіх там дэкарацый і спробаў вось паказаць, што ну нібыта санкцыі ёсць, а на самой справе нічога і не зрабіць. Я думаю, што 5-й пакет санкцый, это всего только 5-й пакет санкцый. Самое важное были прыняты сектаральныя санкцыі, нам трэба чакаць, ці яны запрацуюць. Сэнс яны яшчэ не запрацавалі насамрэч. Прапаганда зноў-такі выкарыстоўвае гэта, каб казаць, што у нас все працягваецца, што у нас все окей, эканоміка Беларусі не пацярпела, санкцыі не пачалі яшчэ дзейнічаць, і гэта важна. А другое, 5-й пакет санкцый, ну, там увогуле было пытанне, што ўключаць у гэты пакет, бо пасля сектаральных туды не так уже шмат рэчаў, не так уже шмат фігурантаў можна было дадаць. На самом деле 5-й пакет санкций, ну, сама Беларусь не есть генератором
как бы идей. Поэтому если санкционировать, то санкционировать нужно как раз источник финансирования, да, то есть по большому счету настаивать нужно не на санкциях против белорусских предприятий, сколько на вторичных санкциях, то есть на их партнерах в России, создавая таким образом потребность у российского бизнеса решения этого политического вопроса там, в каком-то обозримом промежутке времени. Поэтому я не думаю, что будет там 5-й пакет санкций, будет каким-то там суперэффективным, да, то есть по большому счету позиция на сегодня, белорусская позиция, она должна переходить на то, чтобы санкционировать россиян и прежде всего понять вообще, как бороться с этой российской навалой, которая сегодня и является там стержневой основой всего белорусского режима. Ну, власна, беларусы санкцыі не прымаюць адносна Расіі ці адносна Лукашэнкі. Беларусы пратэставалі, пакуль была такая фізічная магчымасць і супраць Лукашэнкі, і супраць ўсёй гэтай дыктатуры, і шмат хто таксама, у каго былі прарасійскія погляды, людзі расчараваліся ва Владзіміры Пуціне, бо пабачылі, што гэта самы моцны саюзнік Лукашэнкі. А вось еўразвяз і на ўзроўні еўрапарламенту, на ўзроўні еўракамісіі яны прынялі гэтую пазіцыю, што падтрымка, там два, прынамсі, вельмі важных моманта. Першы момант, што падтрымка Александра Лукашэнкі там фінансава, эканамічна, войскамі, паліцыяй, гэта тое, што Пуціну будзе каштаваць санкцыі, будуць уведзены адносна Расіі і адносна ўладаў Расіі. А другі момант, што ўсе інтэграцыйныя дакументы, якія будуць падпісаны паміж Пуцінам і Лукашэнкам, не будуць прызнаны ні ў якім разе, не будуць мець ніякай сілы, таму што Александр Лукашенко нелегітымны прадстаўнік. Вось. Ну, я думаю, што ў Крамлі гэта пачулі, таму што вось гэтая заява Пуціна учорашняя, што давайте, ребята, жыць дружна, давайте, Александр Лукашенко, дамаўляйцеся з апазіцыі, там нейкі дыялог, ён заклікаў да дыялогу з апазіцыяй, не акрэсліў, з якой апазіцыі. Я чамусьці думаю, што у Крамлі маецца на ўвазе апазіцыя кшталту такіх людзей, як Воскресенскі, Черычень, там, Канапацкая якая-небудзь, іншыя моцна кіраваныя, скажем так, людзі, альбо цалкам кампраметаваныя, як той самы Воскресенскі. Вось, то бок гэта нават не кішэнная апазіцыя, это ўвогуле імітацыя апазіцыі, відавочная для ўсіх, ну хіба што на захадзе гэтага не ведаюць. То бок вось гэты заклік, і Пуціну ён, конечно, нічога не каштуе, заклік да Лукашэнкі, каб Александр Лукашенко дамаўляўся з апазіцыяй. Вось мне нават пытанне гэтае задаваць не прыйшлося. Ты, Ярослав, да яго сам падвёў. Сапраўды, што гэта такое было? Вось гэта тут выказалі вельмі цікавую думку, што Лукашенко з Пуціным цяпер ролямі мяняюцца. Вось мы назіраем гэты працэс, што калі в 2015 годзе Лукашенко выступіў такім хобана міратворцам, нібыта вось я тут зараз праблемы павырашаю, а тут Пуцін цяпер тое ж самае, глядзіце, давайце нейкія там перамовы і гэтак далей. Зноў жа, пакуль не зразумела, што гэта было, сапраўды нейкі намер выступіць нейкім медыятарам ці проста тролінг банальны, таму што зноў жа мы ведаем, да, у яго такія жарцікі здараюцца. Я толькі дадам, што Пуцін з Медведевым ужо ролямі мяняўся, так, Пуцін станавіўся прэм'ерам, Медведев станавіўся прэзідэнтам, потым яны памяняліся. Ну, калі Пуцін мяняўся з Медведевым, чаму ён не можа памяняцца з Лукашенко? Абсолютно. Ну, я не думаю, что в словах Путина произойдет или для россиян что-то изменится в зависимости от старта этого диалога, да, потому что, как бы там ни было, но и пророссийская оппозиция и позиция, они были разгроблены там, в 2020 году, тем более, что
очень многие считают, что за большинством как бы кандидатов так или иначе стояли какие-то российские деньги, российские интересы или там пророссийский бизнес местный. Поэтому для Путина диалог это всего лишь Лукашенко с оппозицией, это старт диалога к стабилизации российского влияния на территории страны, где модератором будет уже выступать не столько Лукашенко, единственный человек, который там может определять политику целого государства, а путь к усилению влияния на политическую систему, да, что сделает ее там более прогнозируемой и для российского бизнеса, и для, скажем так, политических кругов российских. Поэтому для них это диалог про то, что Александру Григорьевичу нужно как-то готовиться уже к пенсии и наслаждениям как бы почетного пенсионера белорусского. Вот. И на сегодняшний день я не вижу пока там серьезной готовности, да, там Лукашенко к такому диалогу. Глядзіце яшчэ якая рэч. Тут пад шумок усіх гэтых рэчаў Расія пакрысе ваенна замацоўваецца ў Беларусі. Ужо ёсць гэты так званы вучэбна-баявы цэнтр, ёсць расійскі С-400 і Су-30 в Беларусі. Тут яшчэ вось гэтае незразумелае дэсантаванне і патрулі, вось гэтыя ўсе рэчы. Тым больш зноў жа, да, вось стратэгічныя бамбардыроўшчыкі гэта не проста так, да, то бок гэта адмысловыя знакі, у тым ліку і ў бок захаду. Таму што гэта вельмі ўжо сур'ёзнае ўзбраенне. І вось тут зноў жа гэтая заява Лукашэнкі спачатку пра расійскіх памежнікаў, пасля пра іскандэры, таму што зразумела, Лукашэнку ніхто іскандэры проста так не дасць. Грошай у яго на набыццё гэтай зброі папросту няма. Адпаведна, калі расейцы яму гэтыя іскандэры і дадуць, то зноў жа так, як далі С-400, толькі разам са сваімі жаўнерамі, разам са сваімі аператарамі. І гэта будзе азначаць такую паўзучую армянізацыю. Як думаеце, наколькі Лукашенко ўвогуле аддае сабе справаздачнасць у тым, што ён робіць у гэтым кірунку, і ці пойдзе ён вось на такія радыкальныя крокі? По большому счету, я думаю, что он себе прекрасно отдает отчет, что он делает. И, по сути, это демонстрация того пропагандистского нарратива, который сейчас как бы распространяется всеми провластными спикерами. Это о том, что Европа сама виновата, запихивая Лукашенко санкциями в объятия России. И чем дальше чем дольше будет сохраняться санкционный режим и отсутствие диалога, тем ближе будет Беларусь приближаться к России, и тем серьезнее будет их военное взаимодействие вплоть до полного поглощения. Здесь важно понимать ту красную линию, которая существует даже для самого Лукашенко, да, потому что он понимает, что крымский сценарий для Беларуси тогда превращается из какого-то гипотетической истории фактически в практически неизбежный сценарий. Вот. С другой стороны, присутствие россиян на кордоне, да, и последнее заявление Лукашенко на совещании с силовиками, где он обозначил четко о том, что он не собирается никуда уходить до конца своего срока, и что есть длинные проекты, в том числе и с Российской Федерацией, направленные по линии спецслужб. В общем-то, они свидетельствуют о том, что Лукашенко будет играть с россиянами в эскалационный сценарий до тех пор, пока россияне его там поддерживают и являются гарантами режима. И в этом плане обеспокоенность наших западных партнеров, вызванная накоплением сил и средств Российской Федерации, не столько даже на границе с Украиной, да, потому что
наши спецслужбы не фиксировали серьезного увеличения какого-то там техники или живой силы, потому что основное развертывание произошло все-таки на границе с Беларусью. И проблема здесь заключалась в том, что миграционный кризис, опять же, за которым мы все-таки склонны видеть руку Кремля, да, вездесущую, он свидетельствует о том, что это подготовка к агрессии против Украины, где Беларусь станет транзитной зоной. И как мы и говорили раньше о том, что с точки зрения военной, да, Беларусь не является для нас сильно серьезной угрозой, потому что в основном леса, болота, через которые техника не попрет, а самолеты могут перелететь, и ракеты могут перелететь. И в целом-то у нас такой вот опасный кусочек границы составляет с Беларусью порядка 400 километров всего-навсего. И все их 1800. Вот. И, запуск самолетов российских в свое воздушное пространство, это уже расценивалось как угроза и подготовки к агрессии против Украины. Отсюда была и та озабоченность западных стран, и решимость, с которой они готовы предоставить были и свои человеческие ресурсы. То есть это уже не просто выражение каких-то озабоченностей или дипломатическая поддержка, а уже фактическая угроза россиянам, что в случае агрессии Украина получит всю необходимую помощь, не только техническую, но и в живой силе для противодействия этим агрессивным действиям. Вот. Поэтому то, о чем вы говорите, да, это имеет место быть, и эта игра не прекратится. Но все равно это будет такая же игра, да, до момента либо понятного транзита власти для россиян, либо до того момента, когда Лукашенко со стороны России почувствует реальную угрозу своего собственного смещения. Я бы еще додал, может, для наших гледачоў такую цікавостку, что чаму ва ўкраіне сярод іншага ўспрымаюць гэтую арганізаваную масавую нелегальную міграцыю як праяву крамлёўскай палітыкі, тому што міграцыйны крызіс, ціск на мяжу Польшчы, ён выклікаў яшчэ і адцягванне войскаў украінскіх, і украінскія вайскоўцы, памежнікі зараз узмацняюць абарону сваёй мяжы з Беларусю, у тым ліку супраць нелегальных мігрантаў, якія могуць пайсці праз Украіну, але не таму, што яны хочуць ва Украіну. Яны дакладна ўжо вядома, што хочуць там у Нямецчыну, але Украіна можа быць выкарыстана з дапамогай гэтых вось заградотрядов, гэтых губазікаў і іншых спецназаўцаў, якія давяць на несчастных людзей з дзецьмі, прымушаюць іх штурмаваць гэтую мяжу. Дык вось Украіна вымушаная свае войскі перакідваць на мяжу з Беларусю, і мы нават для нашых суседзяў, на жаль, вось таксама сталі пагрозай, дзякуючы Александру Лукашенку, нават для самага братэрскага народа. Па-першае, мне падаецца, што Лукашенко супраціўляецца гэтай арганізацыі, скажем так, умоўнай, тому што Расія неаднаразова заяўляла пра жаданне адкрыць ваенную базу, але беларускія ўлады ўсё ж такі звялі пакуль што гэтую сітуацыю да адкрыцця толькі навучальнага цэнтра. Але трэба прызнаць, што Лукашенко зараз знаходзіцца не ў лепшай сітуацыі, таму вось гэтыя заявы пра супольную абарону мяжы і гэтак надалей, гэта ўжо нейкая прыкмета таго, што афіцыйны Мінск пасунуўся ў гэтым накірунку. Абсолютно не думаю, што гэта мэта Лукашенко. Я думаю, ягоная мэта, каб гэтага не адбылося, бо відавочна гэта пагроза для суверэнітэту Беларусі, і думаю, што ён таксама гэта бачыць. Што будзе далей, вельмі складана, цяжка прадбачыць, бо афіцыйны Мінск сам себе загнаў у кут,
з якога ён не можа гэты пут можа выкарыстоўваць Расія. Фактычна бенефіцыарам шмат такіх рэчаў зараз з'яўляецца Пуцін. І як з гэтага кута выйсці, як выйсці, невядома, таму што трэба вырашаць унутраны крызіс перадусім, які вырашаць Лукашенко не хоча. І фінальнае, што хацелася б запытаць, гэта, канешне, куды тады далей вся гэтая сітуацыя можа паруліць? Ці вось гэтыя уміратвараючыя дзеянні Меркель прывядуць сапраўды да вырашэння гэтага міграцыйнага крызісу? І ўвогуле вось гэты весь ціск, які мы бачым вакол гэтай сітуацыі, не прывядзе да далейшай эскалацыі, можа быць, наадварот, Лукашенко пабачыць, ага, ось яно якім чынам працуе, значыць, мы далей зараз працягнем рабіць такім жа самым чынам і ісці ў тым жа самым кірунку. Зноў жа, невядома, куды гэтая эскалацыя можа пайсці, таму што з майго пункту гледжання ён якраз такі зацікаўлены выключна в накальванні гэтай абстаноўкі. Ярослав, як думаеш? Я думаю, што варта памятаць, як было сказана гэта і ў Еўракамісіі, і таксама, калі не памыляюся, у рэзалюцыі Еўрапарламенту таксама гэта было прамоўлена. Пазіцыя Еўразвязу наступная. Мы мусім ламаць схемы кантрабандыстаў. Так это было сказана. Схема канкрэтна Александра Лукашэнкі – гэта браць грошы з мігрантаў сабе ў кішэню сваіх сілавікоў, і забяспечваць ім пераход у Польшчу, каб можна было потым перайсці ў Нямецчыну. Дык вось, мы бачым, што так, у Польшчу, Літву, Латвію гэта было за ўсё гэтае лета, там некалькі тысячаў чалавек змаглі гэта зрабіць, але прабачце, гэта не той маштаб, які Еўразвяз не зможа пераварыць, у тым ліку дэпартацыі, так? Таму гэтая схема, мне падаецца, зараз, калі штосьці і спрацавала, то это спрацавала настолькі неадпаведна чаканням Александра Лукашэнкі. Я не думаю, што атрымалася удала. І той же самы Гітана Наўседа, прэзідэнт Літвы, які сказаў, што будуць перамовы з Александром Лукашэнкам наконт лёсу гэтых закладнікаў, ён мае на ўвазе мігрантаў. Ён у той же самай размове падкрэсліў, што санкцыі супраць рэжыму Александра Лукашенко пры гэтым будуць працягвацца. Я не ўпэўнены, што схема спрацавала у тым выглядзе, у якім яна ёсць на гэты момант. Можа быць, далей будзе выкарыстана і іншыя пагрозы, пра якія казаў Лукашенко адразу пасля ўвядзення санкцыяў. Ён казаў, што вось мы вас абаранялі ад нелегальных мігрантаў, ад наркотыкаў, ад радыеактыўных элементаў кантрабандных. А вось зараз вы ўсё это будзеце самі есці, я вас не буду больш ратаваць. То бок, іначай гэта гучыць, што можа ён арганізуе зараз і наркатрафік пастаўкі, па прыкладу свайго сябра Уга Чавеса і Нікаляса Мадура, якія ўдзельнічаюць у наркатрафіку. Это ж вялікія грошы, а яму грошы патрэбныя, так, у ягоную кішэню. Можа, зараз нейкія правакацыі будуць і з выкарыстаннем радыеактыўных матэрыялаў, але штосьці мне падказвае, што у Еўразвязе, як правильна Дмітрий сказаў, што Еўразвяз нельга ўспрымаць як нейкі адзіную структуру, якая там пад кіраўніцтвам Брюсселя ўсё выконваецца. Не, але наши еўрапейскія суседзі гатовыя ўжо да такіх правакацый, мне падаецца, у тым сэнсе, што гатовыя перадусім маральна. Іхні парог таксама ўжо, я думаю, змяніўся адносна таго, чаго можна чакаць ад Лукашэнкі. Цалкам магчыма, што ён пойдзе на эскалацыю канфлікту. Вось я думаю так. Шанец, што ён пойдзе на, скажем так, эскалацыю канфлікта, ёсць таксама шансы, што ён вырашыць, што гэта дастаткова, але з іншага боку, гэтыя мігранты, якія прыехалі, ўсё роўна застануцца бомбай запаволенага дзеяння, якой будуць ўжо самой Беларусі знаходзіцца. Іх дастаткова шмат, што з імі рабіць незразумела.
сидзець у Беларусі не захочуць, і калі іх будзе тут 7 тысяч, 10 тысяч ўнутры Беларусі, то гэта все весь час будзе будзе прыводзіць да такіх нейкіх успышак локальных, нават калі гэта не будзе на мяжы. Я считаю, что кризис будет продолжаться ровно до того момента, пока он не станет фактором во внутренней политике самого Евросоюза, пока он не перетечет во внутреннюю историю и не станет разыгрываться эта карта, да, раскалывать политическое единство европейских стран и ключевых участников этого процесса. Мне падабаецца параўнанне, якое я калісь пачула ад беларускага аналітыка. Яго запыталіся, ці зможа Лукашенко тым, што ён прыводзіць мігрантаў на мяжу, прымусіць ее развяз, пайсці на спіну уступку, зняць санкцыі. И он сказал такое: калі ты хочешь, каб тебе поразумели, каб твой сусед пошел тебе насустрач, ты не будешь подпаливать свой плод. Ну и в принципе, Лукашенко весь час замест того, каб спрабаваць дамовіцца, ён весь час подпаливае плод, подвышае ставки, и по выніку атрымліваецца, што вымушаны адказваць на гэтае падвышэнне ставак адпаведным чынам. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Бачыце, Лукашенко спрабуе падымаць стаўкі, але выглядае на тое, што на руках у яго, як і ў паплечніках, дарэчы, адныя шесцёркі, якія ў выніку могуць яму павесіць на пагоны. А я заўжды казаў, што варта цвяроза ацэньваць сітуацыю і свае магчымасці, і толькі на іх і разлічваць. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.